Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў сераду 27 студзеня будуць вызначаць атмасферныя франты. Увага! Чакаецца ўзмацненне ветру парывамі да 15-20, у асобных раёнах да 23 метраў за секунду. На асобных участках дарог галалёдзіца. У Брэсце ападкі, снег, мокры снег. Уначы мяцеліца -1, удзень 1 з плюсам. У Гродні снег, мокры снег, уначы 2 градусы марозу, удзень каля нуля. У Віцебску снег, мокры снег, уначы мяцеліца -2, удзень каля нуля. У Магілёве уначы снег, мокры снег, мяцеліца 2 з мінусам, удзень без істотных ападкаў, каля нуля. У Гомелі уначы снег, мокры снег, 1 градус марозу, удзень без ападкаў, 1 вышэй за 0. У Мінску часам снег, мокры снег, уначы моцныя ападкі, мяцеліца -2, удзень 1 з плюсам. У найбліжэйшыя дні ў сталіцы воблачна з праясненнямі. У чацвер невялікі кароткачасовы снег, каля нуля. У пятніцу -1, часам снег. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве каля нуля, Вільнюсе 1 з плюсам, Києве і Варшаве каля нуля. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы 9 цяпла, Берліне 3 вышэй за 0, Вене 3 з плюсам, Рыме 9 цяпла.